4 кастрычніка, пятница, Белсат-Зум, Віталь Бабін разом з вами размаўляем пра галоўнае і актуальнае. Вітаю гаспадарства, і мы пачынаем. КДБ затрымаў жыхарку Калінкавічаў побач з домам, якой знялі відэа з дронам, што выбухнуў напярэдадні. Шакаладны кароль, гаманец Лукашэнкі Александр Зайцаў будуе салодкі бізнес. Міністэрства адукацыі прызнае дэфіцыт кадраў у школах і абяцае павысіць настаўнікам заробкі. У Калінкавічах працаўнікі КДБ затрымалі мясцовую жыхарку, нібыта за супрацу з так званымі экстрэмісцкімі рэсурсамі. Як пішуць, жанчына перадала ім відэа і фота, якія маглі пасеяць паніку сярод насельніцтва і дэзінфармаваць яго. Такі допіс пад відэа затрымання зрабілі ў тэлеграм-канале унутраных войскаў МУС. З публікацыі таксама вынікае, што супраць жанчыны распачалі крымінальную справу. Дакладная прычына затрымання жыхаркі Калінкавічаў пакуль невядомая. Аднак журналісты незалежных медыяў звярнулі ўвагу на тое, што плот, які фігуруе ў роліку сілавікоў, падобны да плоту на відэа з гукамі выбуху. Апошнія распаўсюдзілі шэраг калінкавіцкіх чатаў як пацверджанне падзення расійскага дрона. Напярэдадні раніцаю у Калінкавічах выбухнуў дрон камікадзе тыпу «Шахед», які заляцеў у нашу краіну з боку Украіны, паведаміў тэлеграм-канал «Беларускі гаюн». Паводле выдання «Флагшток», беспілотнік упаў на вуліцы Куйбышева ў паўднёва-ўсходняй частцы гораду. Афіцыйна ўлады ніяк не адрэагавалі на інцыдэнт, але сёння раніцаю Міністэрства надзвычайных сітуацыяў паведаміла пра пажар на складзе дроваў, што месціцца ў раёне падзення беспілотніка. Праўда, паводле ратаўнікоў, гэты інцыдэнт адбыўся у ноч на пятніцу. З намі на сувязі Віктор Ягун, генерал-майор Службы бяспекі Украіны у запасе. Спадар Віктор, вітаю вас. Доброго здоров'я. КДБ затрымаў жанчыну, якая меркавана магла выкласці вось гэтае відэа з камеры назірання з выбухам шахеду меркаванага. Чаму такая рэакцыя ў рэжыму Лукашэнкі? Вось трэба затрымліваць людзей за падобныя з іхнага погляду злачынствы. Ну, я думаю, що вони просто намагаються уникнути скандалів і тих речей, які пов'язані з відкриттям очей для людей, що російські шахеди не такі здібні, як вони про них розказують. І вони справді залітають на територію Білорусі, і, можливо, ті звинувачення, які раніше звучали з боку Лукашенка щодо України про там безпілотників, порушення нашого повітряного простору, насправді стосуються в першу чергу російської воєнщини. Тому думаю, що скорше всього, що це просто намагання приховати правдиву інформацію. Глядзіце, вось мясцовыя ўлады сцвярджаюць, што там проста побач маглі загарэцца дровы на складзе. Кажуць, што было парушэнне эксплуатацыі электрасетак, але рэальна, што можна сказаць па гэтаму відэа? Ці гэта сапраўды мог быць дрон? Ні, це однозначно дрон. У нас є такі самі знакові речі. І реально він залітав не тільки на територію Білорусі, він залітав на територію і Молдови, і Румунії, і Латвії, де він просто розвалювався, де він справді вибухав і виникала пожежа. Тому це зрозуміло. Це військова машина, яка несе в собі певну кількість вибухівки. Від того, що він падає, може бути навіть не вибух, а просто розірвати двигун, а там бензин і так далі. Це все логічно. А вось што наконт таго, ці маглі яго збіць супрацьпаветраныя сілы Беларусі, ці ён проста сам упаў і ударыўшыся ў гэты склад загарэўся? Я думаю, що різні можуть бути моменти, але це скоріше всього, що його координування було подавлено нашим РЕБ, і він просто втратив орієнтацію в просторі і залетів, і відповідно впав. А в них там є такі моменти, коли він не виконав свою місію, він може навіть самознищуватися.
На ваш погляд, чому яны так часто сталі залетаць на тэрыторыю Беларусі? Ну, бо Расія і раней атакавала Украіну гэтымі дронамі камікадзе, але зараз вось яны фактычна кожны тыдзень, а то і штодзень залетаюць у нашу паветраную прастору. Активно використовується радіоелектронна боротьба. І частина шахедів не збивається українськими силами, а просто отримують відповідне пошкодження своєї електроніки нашими засобами РЕБ. І вони починають просто губитися в просторі і летять куди завгодно. Вони і в Росії летять, і летять в Білорусь, і справді можуть вилетіти навіть в Чорне море, там де деякі падали. Можливо, навіть ті, що падають і залітають в інші країни, то це так само завдяки тому, що вони просто втрачають орієнтування. Разом з тим, вось ФСБ Росії сцвярджае, што Украіна спрабуе ўцягнуць пры дапамозе правакацыяў на мяжы з Беларусю Польшы, страны Балтыі у вайну. І акурат гэта робіцца нібыта пры дапамозе гэтых украінскіх дронаў, якія вось лётаюць на мяжы і залетаюць на тэрыторыю Беларусі. Што можна ўвогуле адказаць спадару Бортнікаву на гэты конт? Слухайте, ну, якщо реагувати на те, що каже Бортніков, знаєте, то я взагалі казав би, що все, що стосується російського ФСБ, це речі, які ну, психологічно неможливо пояснити, і деколи важко коментувати. Тому я не знаю навіть, що вам сказати. Тым не менш, ён таксама казаў пра тое, што нібыта Камітэт дзяржаўнай бяспекі Беларусі дапамог расійскім сваім калегам знайсці датычных да падрыхтоўкі забойстваў камандзіраў паветраных сілаў Расійскай Федэрацыі. Як вы ацэньваеце, ну, калі верыць спадару Бортнікаву, якому, канешне ж, вы кажаце, верыць не варта, все ж таки прафесіяналізм лукашэнкаўскіх чэкістаў вось у гэтай справе? Ну, у взаємодії з двох спецслужб я не сумніваюся. І думаю, що скоріше всього, що справді вони там працювали активно в тому напрямку. А чи воно там було, ну, от не скажу, я не готовий сказати ці речі. Разом з тим, сьогодні Лукашенко нечакана завів про те, що на прикладі того, як Польща може уварвасціся ва Ўкраіну, там захапіць нейкія тэрыторыі, дык вось тады Беларусь стане сцяной за украінцаў, будзе іх браніць ад так званых польскіх імперыялістаў. Як гэтую заяву могуць успрыняць у Києві, на ваш погляд? З гумором. Це речі, які приймаються десь на тому самому рівні, як він колись розповідав про 4 напрямки нападу на Білорусь. Ну, як можна сприймати, якщо поляки на даному етапі це наші найближчі союзники? Інакше як з гумором такі речі просто не можна сприймати. Він вважає, що вони колись, ці заяви, будуть основою для відновлення дружби між Україною і Білоруссю. Ну, це така, знаєте собі, уява. По-моєму, хвора. Ну і разом з тим і лукашэнкаўскія і пуцінскія генералы заяўляюць пра тое, што назіраецца канцэнтрацыя украінскіх войскаў на мяжы з Беларуссю. Ці гэта адпавядае рэчаіснасці і нейкім інтарэсам Києву на сьогоднішній день? Слухайте, ну війська там є і вони там будуть. Тому що Білорусь вважається союзником Росії у цій війні. І просто так залишити кордон без прикриття ми не зможемо. Хоче він цього чи не хоче, він може багато що розказувати. Насправді все дуже просто. Наші війська там знаходяться, може не в такій кількості, в якій нам би хотілося, тому що в нас просто немає так багато військ. Але то, що вони там є, і вони можуть бути передислоковані в будь-яку точку, де ми побачимо небезпеку. І справді кордон з Білорусі ми вважаємо не дружнім, а ворожим. Тому вони там є. Ну што ж, будзем, канешне ж, сачыць за сітуацыяй. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Дякую вам. Лукашенко адрэагаваў на беспілотнікі ў беларускім небе. Ён заявіў пра збіццё шмат якіх дронаў, што залятаюць у паветраную прастору нашай краіны, але пры гэтым, цытата, ніхто не глядзіць, расійскія яны ці украінскія. Пра іншыя падзеі ў Беларусі ды за яе межамі ў нашым аглядзе.
Найбліжэйшымі днямі жыхароў некалькіх раёнаў Менску чакаюць адключэнні халоднай вады. Папярэдзілі ў Менсквадаканале і пра магчымае пагаршэнне яе якасці. На прадпрыемстве патлумачылі, што гэта звязана з правядзеннем планавых рамонтных працаў. Палітзняволены адвакат Максім Знак год прасядзеў адзін у памяшканні камернага тыпу ў віцебскай калоніі нумар 3. Гэткія падрабязнасці ў інтэрв'ю выданню «Салідарнасць» агучыў адзін з асуджаных паводле гэтак званай справы Зельцера. Мужчыну ўдалося наладзіць камунікацыю з Максімам Знакам у канцы 2023 года. Паводле яго адзіночнае зняволенне было маральна цяжкім для палітвязня, але той трымаецца. Літара Z ды іншыя правакацыйныя надпісы на вагонах. Літоўскія памежнікі на мяжы з Беларусю спынілі аздоблены гэткім чынам транзітны цягнік Масква-Калінінград. Прыбіраць надпісы прымусілі персанал саставу. Інакш вагоны не прапусцяць на тэрыторыю Літвы, а пасажырам давядзецца перасесці ў іншыя. У выніку надпісы сцерлі з дапамогаю анучаў і пяску, пасля чаго цягнік працягнуў маршрутны рух. На маркетплейсах у Беларусі з'явіўся корм, цытата, для сапраўдных квадробераў. Гэтак называюць людзей, пераважна дзяцей і падлеткаў, якія ў масках жывёлінаў і з накладнымі хвастамі бегаюць на карачках ды імітуюць рухі звяроў. Паводле выдання telegraph.news склад такога корму пакуль невядомы, а цэны на яго стартуюць ад 11 рублёў. Новы салодкі бізнес аднаго з гаманцоў Лукашэнкі Александра Зайцева выявілі журналісты-расследавальнікі бюро «Медыя». Ён зоймецца вырабам кандытарскай прадукцыі. Вытворчасць жа наладзіць на тэрыторыі асаблівай эканамічнай зоны Брэмена-Ворша, якой Лукашенко надаў шырокі спектр ільготаў. Паводле бюро «Медыя» кандытарская фабрыка «Ардзіта» цяпер шукае персанал, у тым ліку бухгалтара, эканаміста і наладчыка абсталявання ў вытворчасці харчовай прадукцыі, хаця яшчэ ў чэрвені прадпрыемства было ў працэсе будаўніцтва. Таксама «Ардзіта» мае сайт, які пакуль застаецца ў стадыі распрацоўкі і толькі прымае камерцыйныя прапановы. З намі на сувязі Ксенія Вязнікоўцава, расследавальніца бюро «Медыя». Ксенія, вітаю. Хацеў бы адразу запытацца, што новага вам удалося даведацца пра новы бізнес Павла Зайцева? Да, хотелось бы отметить, что Александр Зайцев, несмотря на то, что он находится под санкциями ЕС и США, и недавно на его ключевые активы, это Влата Логистик и Рузэкспедиция, были также наложены персональные санкции США, в том числе и на топ-менеджмент номинально этих компаний, Александр Зайцев не останавливается, он находит различные новые способы заработка, и как раз-таки один из этих способов – это развитие новой фабрики по производству кондитерских изделий в поселке Балбасово. Мы в декабре 2022 года особая экономическая зона Бремена-Орши приняла в свой состав двух новых резидентов. Это белорусские компании «Стисха» и компания «Ардзита». «Стисха» — это довольно такой старый известный актив Зайцева. Он много раз перепрофилировался, и вот в 2023 году фирма будет заниматься производством мяса и мясных изделий, и в рамках работы в Бремена-Орше они сейчас реализуют инвестпроект как раз-таки по созданию инфраструктуры для того, чтобы заняться этим производством мяса и мясной продукции. Вот. Эта информация абсолютно не секретная, она опубликована на сайте Бремена-Орша. Вот, и там же упомянуто, что компания «Ардзита» будет заниматься производством кондитерских вот этих изделий под брендом «Залипай». И они реализуют также инвестпроект по созданию этой кондитерской фабрики в Бремена-Орше. И вот нам удалось выяснить и подтвердить, что этой компанией руководит Татьяна Кухарева. Это менеджер бывший Александра Зайцева, а сам товарный знак, под которым будет производиться эти кондитерские изделия, он был зарегистрирован непосредственно Александром Зайцевым лично на его имя. Он является его собственником. Поэтому нет никаких сомнений того, что этот бизнес принадлежит ему. Ці гэта значыць, што гэтая фабрыка будзе абсалютна новая, а не створана на базе нейкай існуючай ўжо фабрыцы? Выглядит так, что это абсолютно новый бизнес, у нее будет собственная инфраструктура, и я думаю, в перспективе будет какая-то
более понятная и конкретная история, кто в итоге будет ее держать. На данный момент, я так понимаю, что раз она не зарегистрирована на Александра Зайцева лично, а на его доверенного человека, вероятно, можно упомянуть и о том, что в перспективе, возможно, они планируют какие-то продажи за территорию Республики Беларусь в страны, в те регионы, где сам Александр Зайцев персона нон-грата. То бок атрымоўваецца, што ў будучым гэты бізнес можа быць арыентаваны ў тым ліку і на заходнія краіны. Я думаю, в том числе, потому что, как показывает опыт и практика ведения такого бизнеса, бизнесмены такого ранга, которые обложены всевозможными санкциями, продолжают регистрировать иногда компании на свои имена в Беларуси в том случае, когда непосредственно весь функционал этих компаний заточен под Беларусь, Россию и таможенный союз. Да, и если мы видим переписывание юрлиц каких-то компаний на доверенных лиц, на родственников и так далее, вероятно, речь идет о том, что участие непосредственно самого владельца, находящегося под санкциями, может стать угрозой для торговли в этих регионах. То есть от такого поставщика, например, или там могут просто отказаться. Поэтому превентивно, да, наверное, можно сказать, что этим может все закончиться, но более понятно будет тогда, когда официально будет запущена эта фабрика и объявит о каких-то своих планах дальнейших. Наколькі верагодна, што гэты новы бізнес Александра Зайцева будзе прыносіць прыбытак і сям'і Александра Лукашенко? Сложно утверждать. Ну, нужно понимать, что сама вообще эта особая экономическая зона Бремена-Орша — это такой беспрецедентный в Беларуси случай. Эта зона была специально создана по указу Александра Лукашенко для компании Бремена Групп, с основателями которой являются Александр Зайцев, Николай Воробей и Алексей Алексин. Это крупнейшие, наверное, самые известные бизнесмены в Беларуси. И беспрецедентность этой ситуации заключается в том, что Лукашенко снабдил их настолько широким перечнем льгот, что сама по себе эта особая экономическая зона в народе получила название Оршанский офшор, потому что, по сути, это такой островок стабильности, где абсолютно нет никаких налогов, таможенных пошлин, НДС и так далее. То есть, по сути, это та зона, в которой созданы просто самые сладкие условия для ведения бизнеса. И, как показывает список резидентов в этой особой экономической зоне, ну, как бы чужих туда не пускают. Все юрлицы, которые там числятся резидентами, они связаны, по сути, с этой тройкой бизнесменов. Поэтому, ну, наверное, сложно. Я не хочу на себя брать ответственность и говорить, что непосредственно семья Лукашенко получает какие-то откаты или какие-то проценты с этого бизнеса, но то, что власти белорусские достаточно лояльно относятся ко всему бизнесу, в который вписывается эта Святая Троица, может указывать на то, что, вероятно, у них могут быть какие-то и внегосударственные интересы в том, чтобы способствовать бизнесу этих людей. Ксения, дзякуй вялікі за гэтую інфармацыю для нашых гледачоў і, конечно, за гэтую размову. Спасибо, хорошего дня. Ужо ў гэтую нядзелю ў Беларусі адзначаць дзень настаўніка, пакуль Міністэрства адукацыі дало справаздачу пра сітуацыю з кадрамі ў галіне. Чыноўнікі прызналі, што працаўнікоў у школах краіны не хапае, бракуе найперш настаўнікаў фізікі і матэматыкі. Выглядае, што выпраўляць сітуацыю з дэфіцытам кадраў плануюць у тым ліку за кошт падвышэння заробкаў. Намесніца міністра адукацыі Кацярына Пятруцкая заявіла, што ўжо прынята адпаведная пастанова. У першыя 6 месяцаў сёлета сярэдні заробак настаўнікаў склаў крыху больш за 2060 рублёў. Гэта каля 96% ад сярэдняга паказніка па краіне. З намі на сувязі былы выкладчык ліцэю БДУ Спадар Сяржук. Вітаю вас. Дзень добры. Згодна з дадзенымі дзяржаўнай базы вакансій у Беларусі не стае ажно 900 настаўнікаў. Ці гэта вялікая лічба, на ваш погляд? Ну, конечно, вялікая. Вялікая ў параўнанні з чым? Бо калі мы кажам пра нястачу настаўнікаў у такой колькасці, то на першую чаргу на што гэта паўплывае? Ну, на якасць адукацыі. І я думаю, што в асноўным гэта у тым ліку настаўнікі замежных моваў, настаўнікі біялогіі, настаўнікі
інфарматыкі, матэматыкі. Ну і безумоўна, недахоп такой колькасці кадраў ён паўплывае на якасць адукацыі, на якасць прадукту, які атрымоўваюць дзеці. Разам з тым у міністэрстве адукацыі кажуць, што перш за ўсё у Беларусі не стае настаўнікаў матэматыкі і фізікі, а вось настаўнікаў, напрыклад, рускай ці беларускай мовы дастаткова, і што гэтую праблему могуць у хуткім часе вырашыць. На ваш погляд, чаму менавіта настаўнікаў вось гэтых спецыяльнасцяў не хапае ў беларускіх школах? Ну, таму што настаўнікі матэматыкі і фізікі, яны могуць працаваць у IT-сферы, і часцей за ўсё так і адбываецца, яны туды пераходзяць масава, і вось гэта зараз лепей ажыццяўляць, знаходзячыся не ў Беларусі. Таму яны мігруюць, ну, альбо нават у Беларусі пераходзяць, таму што гэта зусім іншы ўзровень даходу і зусім іншы ўзровень дабрабыту. Таму я думаю, што такая тэндэнцыя захаваецца, і я думаю, што сцвярджэнні вось такія міністэрства, яны вельмі аптымістычныя, ну і не адпавядаюць рэчаіснасці. Наўрад ці вось гэты недахоп у бліжэйшай перспектыве атрымаецца закрыць. Разам з тым, у міністэрстве адукацыі кажуць, што настаўнікам будуць падвышаць заробкі, ці гэта можа стаць таксама нейкай прычынай і нейкай, скажем так, жаданнем настаўнікаў займаць вось месцы, вось гэтыя недастаючыя вакансіі ў школах? Я думаю, што калі такія павышэнні будуць, яны будуць сімвалічнымі, не вельмі вялікімі, таму што гэта вось за ўсю гісторыю існавання школы ў Беларусі, у лукашэнкаўскай Беларусі так было. Абяцалі падымаць заробкі, але ўсё гэта было вельмі сімвалічна, і гэта нават не перавышала ўзровень інфляцыі. Я думаю, што гэты раз тое самае будзе, і карэнным чынам ніяк не паўплывае вось гэта на агульную сітуацыю. Таму што я думаю, што ў прыярытэце ўсё ж такі гэта сілавікі, то бок аснова рэжыма. Ну, настаўнікі таксама важныя, таму што яны вось падчас выбараў у асноўнай масе працуюць. Але так традыцыйна склалася, што яны малым задаволеныя. Я думаю, што чагосьці вось кардынальнага у гэтай сістэме чакаць не трэба. Калі і будзе такое падвышэнне, хутчэй за ўсё яно будзе, яно будзе сімвалічнае, і ўзровень дабрабыту настаўнікаў не палепшыць значна. Я думаю, што з гэтымі праблемамі будуць змагацца па-іншаму, то бок настаўнікі будуць браць на сябе больш ставак, больш гадзінаў, і гэта таксама будзе сказвацца на якасці навучання. То бок яны будуць браць не толькі тое, што ўмеюць, і з чым там мелі справу ўсё сваё жыццё, але нейкія там іншыя прадметы, з якімі яны ўвогуле не сутыкаліся да гэтага. І гэта будзе, безумоўна, сказвацца на якасці адукацыі і на якасці прадукту, якія будуць атрымоўваць навучэнцы. Таму я думаю, што, на жаль, якасць падрыхтоўкі навучэнцаў, будучых абітурыентаў будзе падаць і надалей. Калі казаць вось пра выбары, на ваш погляд, якую ролю настаўнікі будуць адыгрываць вось у будучай выбарчай кампаніі 2025 года? Я думаю, традыцыйна, як заўсёды, то бок асноўная частка выбарчых камісій будзе фармавацца з боку лаяльных настаўнікаў у школах. Ну, то бок так традыцыйна заўсёды было. То бок у беларускіх школах засталіся настаўнікі, якія гатовы ісці на тое, каб фальсіфікаваць выбары? Ну, на жаль, я думаю, што так, таму што тыя, хто не гатовы быў, яны ўжо сышлі і зараз не могуць знайсці сябе ў прафесіі, працуюць в асноўным рэпетытарамі, калі застаюцца ў Беларусі. А тыя, што засталіся, тут таксама не трэба ж усе настаўнікі. А я думаю, што сумленныя настаўнікі, яны проста, тыя, хто будуць удзельнічаць у выбарах, будуць нейкія для іх прэміі, нейкія там яшчэ захвочванні, безумоўна. І проста тыя хто згодна са сваімі нейкімі маральнымі устаноўкамі будзе на гэта згодны, яны будуць прымаць удзел. Хто не, то іх не будуць таксама каранаць. Я не думаю, што будуць прымусова ўсіх
прымушаць проста прымаць удзел у гэтых выбарах, але я думаю, што знойдзецца дастатковая колькасць, каб усіх правесці. Тым больш мы ведаем, што гэта дэкарацыі ўсё ж такі. Але я думаю, што хопіць людзей, якія будуць згодныя ў гэтым прымаць удзел. Такія рэаліі і такі крыху сумны атрымоўваецца дзень настаўніка. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Вока Саўрона, вядомая ўсім аматарам раману «Уладар пярсцёнкаў» Джона Толкіна, з'явілася ў небе над Паўднёвай Амерыкай. Гэтак па-літаратурнаму называюць колцавае сонечнае зацьменне. Сёлета назіраць незвычайную астранамічную з'яву маглі жыхары Чылі і Аргентыны. Аднак убачыць вогненнае кола ў небе ў рэгіён прыязджалі і шматлікія турысты. Паглядзець на гэтак званае вока Саўрона прапануем і мы. Гэта было неймаверна. Найбольш мне спадабалася, калі атрымалася ідеальнае кола, падобнае да залатога. Гэта была найлепшая частка. Я радавалася, калі людзі крычалі. Іхны энтузіязм рабіў гэтае відовішча яшчэ больш захапляльным. Я думала, што стане цямней, але ўсё роўна гэта было цудоўна. Мне падалося, што гэта незвычайная з'ява, якую не часта ўбачыш. Я бачыў яго ўпершыню, і гэта было вельмі здорава. На гэтым у нас усе навіны за сёння. Глядзіце нас у будні адразу пасля выдання «Аб'ектыву». Дзякуй спадарству за ўвагу і зычу добрых выходных.